За апошнія 5 гадоў у Беларусі павялічыліся доходы насельніцтва. Тавараабарот вырас больш чым на 10%. Дзякуючы палітычнай сітуацыі для прадпрыемстваў адкрыліся новыя напрамкі супрацоўніцтва. Гэта Кітай, Блізкі ўсход, Катар. Зараз актыўна наладжваецца цеснае супрацоўніцтва з В'етнамам. У дыялогу таксама абмеркавалі сітуацыю ў свеце. Адносіны з заходнімі суседзямі закранулі будучыя прэзідэнцкія выбары ў Польшчы. Мы давно уже убедились в несамостоятельности политических элит наших соседей в отношении своей деятельности. Вот это все с большего марионетки, так назовем, коллективного Запада, который вообще не думает о своих народах. Вот. И если мы говорим про вообще страны Балтии, это вообще очевидно. Вот. Эти люди будут до последнего вкладывать деньги в собственные политические кампании и военно-промышленный капитал, и меньше всего будут заботиться об образовании, здравоохранении, инфраструктуре своих граждан. Максим Рыжанкоў усклаў кветкі да памятнага знаку ахвярам генацыду беларускага народа ў гады Вялікай айчыннай вайны.